Беларусі патрэбны цуд, і ён магчымы. Сябры, прывітання, з вами я, ксёндз Вячаслаў Барок. І як заўсёды на гэтым YouTube-канале мы разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце і шукаем адказы на тыя пытанні, якія свет ставіць перад намі у выглядзе самых розных выклікаў. Сёння католікі адзначаюць урачыстасць унебаўзяцця Найсвяцейшай Дзевы Марыі. І ведаеце, гэтае свята прысвечана вялікаму цуду, бо мы маем догму веры і вызнаем яе, і ў сённяшні дзень гэтую догму разважаем, ушановаем, а менавіта прызнаём тое, што Марыя, маці Ісуса, была напрыканцы свайго жыцця з душой і целам узятая на неба да Божага валадарства. Ці ж гэта не цуд? Складана ў гэта паверыць, але згадзіцеся, яшчэ больш складана прызнаць, што тая, якая не мае граху, не мела ніводнага граху, просто памерла і просто яе закапалі ў зямлю. Не, гэта немагчыма, так не бывае з чалавекам святым і дасканалым, якой з'яўлялася Марыя. І традыцыя пераказвае, што напрыканцы свайго жыцця Бог яе забраў з душой і целам у неба. Праваслаўныя таксама вызнаюць гэтую веру, але кажуць аб тым, што Марыя заснула, але ні ў якім разе не вызнаюць веру ў тое, што яна памерла. Гэта немагчыма, немагчыма памерці таму чалавеку раз і назаўсёды, які дасканалы ёсць перад Богом, так як была тут Марыя, і гэта сапраўды вялікі цуд. Яшчэ гісторыя таксама ведае яшчэ адзін цуд, які адбыўся акурат у гэты дзень 15 жніўня. Трэба прыгадаць з гісторыі, которая выкладаецца у Беларусі і ў Савецкім Саюзе, которая выкладалася вайну, якая адбылася стагоддзя таму назад, а ў гісторыю яна ўвайшла як савецка-польская вайна. І у гэты дзень, калі Чырвоная армія у 1920 годзе рабіла наступленне на Польшу, а не планировала затрымацца толькі на Польшчы, але ж апетыт быў такі, што захапіць Еўропу ўсё, і вось гэтую ідэалогію камунізма прыпаднесці усяму свету. У іх была ідэя сусветнай рэвалюцыі. А што з гэтага адбылося? Што з гэтага атрымалася? А атрымалася тое, што атрымалася. 15 жніўня 1920 года, тады, калі адзначаецца урачыстасць унебаўзяцця Найсвяцейшай Дзевы Марыі, вось менавіта ў гэты дзень, не даходзячы да Варшавы, 70 кіламетраў ад Варшавы, адбылася вельмі важная бітва, у якой прынялі ўдзел з кожнага боку, і з боку Чырвонай арміі больш 100 000 чалавек, і з боку польскай арміі таксама больш 100 000 чалавек. Але вось тады акурат у гэты дзень адбылася вельмі важная бітва, і было зразумела, што Чырвоная армія не выйграе гэтай вайны, і Бог бараніў Польшчу ад гэтай інвазіі камуністычнай ідэалогіі. І палякі па сённяшні дзень, калі ўжо мінула 101 год ад таго моманту, прызнаюць, што гэта адбыўся велізарнейшы цуд, і завецца ён у гісторыі як цуд над Віслай. Палякі ўдзячныя таму, што Бог уратаваў краіну і незалежнасць краіны ад вось гэтага цемрашальства камуністычнага, чырвонага. На жаль, таксама гэтае цемрашальства тычыцца і нас. Ведаеце, калі сёння параўноўваць две суседнія краіны, Польшча і Беларусь, я не скажу, што я ў захапленні ад Польшчы, але калі хтосьці спытаецца, якая розніца паміж гэтымі краінамі, а розніца вось акурат такая, што Беларусь хворая па сённяшні дзень на гэты дух камунізма. Палякі маюць шмат сваіх праблемаў, гэта, ведаеце, праўда, але гэтай праблемы у Польшчы няма. Не паверыце, у Польшчы няма ні вуліцаў Леніна, савецкіх, камуністычных,
піянераў піянерскіх, і тут няма таксама помнікаў Леніну. Падавалася б, як гэта магчыма, што яны жывуць вось у такой-то краіне. А жывуць, атрымоўваецца ў іх. І ведаеце, ну, на жаль, вельмі шмат беларусаў сёння ўцякаюць акурат у Польшчу. Беларусь не мела такога лёсу, як Польшча. У Беларусі не было гэтых цудаў над Віслай. І мы ведаем, што хоць і заходняя Беларусь была пад Польшчай у свой час. І вось, ну гэта таксама, але потым уся заходняя Беларусь была далучаная таксама да Савецкага Саюза. І мы ведаем, што гэты дух камунізму, ён вельмі моцна нашкодзіў Беларусі. І сёння гэта яшчэ пазастаецца ў нашых галовах. Калі хтосьці задае пытанне, чаму сёння у нас няма такога прасвятлення на гэты выхад з крызісу грамадска-палітычнага. Ведаеце, гэта ўсё толькі таму, што мы ніяк не можам развітацца з гэтым духам камунізму. Мы не можам парваць з гэтым мінулым і разлічыцца з ім. А таму у нас далей ўсё ж такі ёсць праблемы. Хтосьці скажа, ну, можа гэта загібае ксёндз, да? Што вось, ну, пераменім назвы вуліц, знясём помнікі Леніну, і што, жыццё памяняецца? Не паверыце, памяняецца, і не можа быць інакш, бо, як кажуць, карабль як назавеш, так ён і паплыве. Пакуль ходзім па вуліцах Ленінаў і савецкіх, я гэта як рэфрэн паўтараю, нічога добрага не будзе. Ведаеце, той сцяг таксама чырвоны ў Беларусі. Гэта, зноў ж такі, гэта спадчына камуністычная, ніколі не было Беларусі такога. Беларусі ўжо 10 стагоддзяў гісторыі мае, больш 1000 год, і не было чырвонага. Гэта толькі вось у мінулым стагоддзі паявілася. А таму, можа, надышоў час нам, беларусам, узгадаць усё тое слаўнае, што ў гісторыі было, дзеля таго, каб тое, што добрае, узяць, але тое, што было памылковае, каб гэта раз і назаўсёды адкінуць. І сапраўды Беларусі дзеля гэтага патрэбны цуд. Ведаеце, сёння, калі мы гаворым пра цуды, я скажу, што цуды магчыма. Магчыма таксама знайсці гэты выхад з грамадска-палітычнага крызісу, які ў Беларусі так зацягнуўся. Так, працэсы яны ідуць, але нам бы хацелася ўсім. І неважна, хто на якім стаіць баку, каб гэта хутчэй неяк вырашылася, каб урэшце мы маглі чакаць не таго, калі будзе знішчана ўсё ў Беларусі, але калі мы пачнем нанова адбудоўваць тую краіну, якую неправільна будавалі цягам апошняга чвэрцьстагоддзя. Неправільныя фундаменты былі, неправільныя сябры. Ой, неправільныя. Ад гэтых фундаментаў трэба нам адвярнуцца, трэба закласці фундаменты новыя. Якія? Ну, я ж увесь час паўтараю, фундаменты павінны быць праўда, справядлівасць, свабода і любоў. Вось гэты каштоўнасці павінны легчы у фундаменты нашага грамадства і развіцця. І вось тады нам будзе да законаў. Ну, а якія прапановы сёння маюць іншыя? Калі вось хтосьці скажа, ну, ёсць жа прапановы, да? Ну, якія прапановы? Адзін бок, рэжым, той, хто трымае ўладу. Яны прапануюць вырашыць гэты канфлікт тым тэрорам, які раскручваюць з кожным днём усё больш і больш. І што? Ад таго, што больш садзяць людзей у турмы, у Беларусі спакайнее? Абсалютна не. Нема гэтага супакою. Ад таго, што забілі некалькі чалавек на паказ, на камеру, што нейкія надышлі перамены? Таксама не. Тое, што прапануе рэжым, беззаконне, насілле, тэрор, гэта не будзе вырашэннем нашай праблемы. З іншага боку, таксама, што прапануе калектыўны захад у Беларусі. Вось накласці на Беларусь санкцыі і накладаюць іх, і гэта прынясе перамены. Перамены будуць. Ведаеце, гэта што адбудзецца? Адбудзецца, ну, знішчэнне гаспадаркі беларускай. Гэта цалкам будзе. Да, хтосьці скажа, ну, гэта як бы вымушаны крок. З аднаго боку вымушаны, але
заўважце, сапраўды гэта ёсць нейкія гарантыі таго, што гэты рэжым, які усталёўваецца на беззаконні, што ён не будзе задоўгі, яму прыйдзе канец. Ведаеце, але калі прыйдзе канец рэжыму, гэта яшчэ абсалютна не значыць, што жыццё ў нашым грамадстве аўтаматычна заменіцца без гэтага злачыннага рэжыму на жыццё добрае, квітнеючае. Гэтага не будзе. І вось калі санкцыі будуць, яны будуць, прынясуць велізарную шкоду, да, і рэжым ён падзе, але ўсё ж такі гэта не вырашэнне праблемы, таму што гэта будзе знішчэнне, а далей зададзім сабе пытанне, а што далей, як краіну будаваць? І зноў ж такі мы стоячы каля разбітага карыта, будзем задаваць пытанне, на якіх каштоўнасцях будаваць наша грамадства, нашу краіну, наша будучыня. І вось падаецца, усё ж такі, калі ёсць такія прапановы, як з боку рэжыма тэрор, з боку захада санкцыі, і падаецца, вось у такім варыянце больш лагічна і цвяроза гучыць прапанова чалавека веруючага, калі хтосьці прапануе, што трэба гэты крызіс вырашыць па-іншаму. Нам патрэбны цуд, нам патрэбна дапамога Божая, яна магчымая, але цуды Бог не робіць без жадання чалавека. А жаданнем чалавеку ў гэтым выпадку можа быць толькі адно праяўленне вось такое пакаянне. Калі чалавек зробіць пакаянне за свае грахі, калі ён усё ж такі Бога паставіць вышэй за самого сябе, а ўсе людскія законы, прадпісанні адкінець і пачнець жыць паводле праказанняў Божых, і толькі на Божых праказаннях пасля ўжо нейкія рабіць пастановы і законы, то тады і жыццё ўсё это памяняецца. Вось такое нам пакаянне патрэбна. Не такое пакаянне, калі вось загадаюць хтосьці зноў з-пад прымусу, усе ідзём у храмы. І што? Гэта ўжо было. Гэта, ведаеце, цырк перад Богам. Але ад гэтага нічога добрага не можа быць. Не можа быць пазітыўнага выніку. Тут ідзе гаворка пра іншае пакаянне. Пакаянне як зразуметае, як метаноя, як перамена спосабу мыслення. Мы павінны навучыцца думаць, кіруючыся зусім іншымі катэгорыямі. Вось гэта важна. Ну і зноў ж такі, хтосьці будзе казаць, ну але пакаянне, там Бог, гэта ўсё, ведаеце, можа для людзей веруючых, хрысціянаў. А зрэшты, маем мы досыць гэтага хрысціянства ў Беларусі. Хтосьці скажа, што ну вось, паглядзіце, на мінулым тыдні мітрапаліт праваслаўны зноў ж такі хадзіў да сілавікоў, да тых акурат, вітаўся і размаўляў з тымі, каго большасць беларусаў лічыць карнікамі народу беларускага. І што? Вось такое пакаянне, вось такім чынам ісці ў храм, вось такое хрысціянства вы нам прапануеце, скажа чалавек, які не быў у святыні. Не, сябры, не такое хрысціянства прапаноўваецца. Тое, што мы часам бачым па тэлебачанню, не, гэта не ўпісваецца ні ў якія рамкі, і паверце мне, у гэтым няма ніякага хрысціянства. Могуць хтосьці быць і высокімі чыноўнікамі ў царкве, у касцёле, але, на жаль, могуць быць занадта далёкія хрысціянства. Чаму? А нічога дзіўнага. Ад пачатку было так. Былі апосталы, якія за Хрыста жыццё аддавалі, пралівалі кроў, але быў таксама Юда Іскарыёт, які Хрыста здрадзіў. І што? Ён таксама быў высокі чыноўнік, так бы мовіць, іерарх, сам жа апостал, але здрадзіў. І ад таго моманту гісторыя можа паўтарацца. Калі гаворым пра пакаянне, пра хрысціянства, то мы павінны перадусім звярнуць увагу не на знешнія праяўленні. Да? Бог не дзейнічае аўтаматычна, што вось раптам усе пашлі ў царкву, пашлі ў храм, і ўсё Бог благослаўляе. Вось гэта павінна быць перамена ў душы, у сэрцы, у галовах нашых. І гэта пасуе кожнаму як метаноя, як спосаб перамены мышлення. Не толькі таму, хто утаямнічаны ў хрысціянства, але ж таксама і тым, хто не прызнае існаванне Бога. Але ёсць усе іншыя, которые усіх людзей аб'ядноўвае. Што гэта? Гэта сумленне. Сумленне — гэта той унутраны голас. І вось кожнаму з нас
неважна ад нашай канфесійнай прыналежнасці, вельмі важна пачаць слухаць тое, што гаворыць сумленне. Вось калі пачнём слухаць сумленне, а яно кажа: рабі дабро, пазбегай зла. Гэта вось такі імператыў маральны, ён прапісаны ў сэрцы кожнага з нас. І калі мы пачнем гэтага загаду Бога самого слухаць, рабіць дабро, пазбегаць зла, вы ўбачыце, якія адразу перамены прыйдуць у нашай краіне. І вось дзякуючы гэтым пераменам і адбудзецца цуд, і Бог пачне бласлаўляць нам, і спыніцца тэрор, спыніцца беззаконне, спыніцца насілле, і спынуцца таксама санкцыі, не будзе зруйнавання эканамічнага. Гэта ўсё магчыма, але толькі пытанне, ці мы здольныя прыняць Божы цуд. У гісторыі сусвету мае вельмі шмат выпадкаў, калі цуды адбываліся. Хоць бы і гэты цуд над Віслай 15 жніўня ў 1920 годзе. Беларусь патрабуе сёння цуду. Беларусь патрабуе пераменаў. Сябры, давайце маліцца аб гэтым, каб Бог не дазволіў разваліць нашу краіну нам самім, але каб Бог дазволіў кожнаму з нас перажыць метаною, памяняць сваё жыццё, жыць так, як гэтага хоча Бог. Цуды магчымыя. Даслухалі да канца, стаўце падабайкі, пакідайце каментары, падпісывайцеся на гэты канал. Вялікі дзякуй усім, хто дзеліцца відэа у сацыяльных сетках. Да новых спатканняў. З вами быў я, ксёндз Вячаслаў Барок. З намі праўда і Бог. Жыве Беларусь. З Богом.